Каса, піка, сякера, а нават кій могуць даць лепшую абарону, і кожны можа іх выкарыстаць у адрозненні ад зброі невядомай, хоць бы і далёкапальнай. Так ва ўспамінах піша ананімны паўстанец, выказваючы свой рэспект да простай зброі. Але сэнс не толькі ў тым, што каса простая зброя. Гэта яшчэ і страшная зброя ва ўмелых руках. А з вамі Васіль Калач у відэапраекце «Беларусь 1863». Сёння пра касінераў. Гляньце, паўсюдна на выявах, гравюрах, помніках касінеры, косы. Здаецца, якая каса у век агнепальнай зброі. Пісалі нават, што гэта ўсё панты, прапаганда. Маўляў, кіраўнікі паўстання хацелі паказаць: вось мы з народам, сяляне з намі, от вам і косы як доказ. Але не спяшайцеся з высновамі. Дык чаму косы? Хто ён, касінер? Чаму маскалі баяліся нават не выгляду той касы, а самога гуку, як метал б'ецца аб метал? Чаму гэта выклікала паніку? Што ж, пачнем. Пуля дура, штык маладзец. Чулі такое? Калі памятаеце аўтара гэтай фразы, пішыце ў каментарах, бо мне, шчыра кажучы, агідна яго нават вымаўляць. Расійская армія ў 19 стагоддзі лічыцца найлепшай у баі на багнетах, на штыках. Бо стралялі яны слаба, а вось калоць ды біць прыкладамі ўмелі. Але ўся гэтая удаль ламалася акурат на косах. Глядзіце, вінтоўка з багнетам да 2 метраў даўжынёй. Важыць яна 5-6 кілаграмаў, а каса важыць кілаграмы 2. Даўжынёй 2,5-3-4 метры былі даўжэй. Хуткая, лёгкая на маршы і неверагодна вострая, бо навастрыць яе можна да стану брытвы. Багнет коле, каса рэжа і пакідае страшныя раны, прычым не зважаючы на мундур ці скуру ботаў. Каса без праблем рэжа жылы коняў, а можа і руку адсеч. Вось вам цытатка 18+ з успамінаў Антона Клаусмана. Наблізіўся да нас вясковы воз, на якім ляжала 4 параненых расійскіх жаўнераў, стражы гранічнай. Выгляд аднаго з іх так уражваў, што я запомніў яго на ўсё жыццё. Некі касінер ударыў яго ў твар з гары дадолу. Скура на твары, нос, верхняя губа былі гладка зрэзаныя з твару. Паранены быў, на шчасце, непрытомны. Яго шэра-блакітны мундур сцякаў крывёю. Не дзіўна, напэўна, што расіяне косаў баяліся. Панічна баяліся. Быў выпадак пад Гутай Шчыцінскай, апісаны ва ўспамінах Караля Каліты, псеўданім Рымбайла. Падчас сутычкі у тыл маскалям зайшло 10, усяго 10 касінераў. Пачалі звінець косамі, рабіць шум, нібы рыхтуюць атаку. Дык рота расейцаў, блізка 200 чалавек, кінулася на ўцёкі. Бо смерць касою не метафара, а каса не забаўка, а страшная зброя. Але скуль яна пайшла? Ці былі паўстанцы 63-го году першымі, хто яе выкарыстаў? Спойлер – не. Панове і паненкі, гісторыю, якую мы тут распавядаем, не пачуеш, на жаль, у беларускіх школах. Але калі вы лічыце наш праект вартым, чакаем на падабайку, падпіску і данат, калі бяспечна, каб мы маглі і надалей распавядаць вядомую і невядомую, а галоўнае, праўдзівую гісторыю нашага краю. Дзякую. Каса з'яўляецца на полі бою ў Еўропе амаль паўсюдна, дзе ў справу ўваходзіць просты народ, хлопы. Падабенства баявой касы выкарыстоўвалі швайцарскія сяляне ў 14-16 стагоддзях. Каса зрабіла сабе кар'еру падчас страшнай сялянскай вайны ў Нямецчыне ў 1520-х. У Ціролі косы як зброю выкарыстоўвалі ажно да напалеонаўскіх часоў. Ёсць сведчанні пра баявыя косы ў казакоў у бітве пад Берастэчкам 1651. Польскія сяляне бараніліся косамі падчас шведскага патопу. Паўсюдна, дзе не хапала рэгулярнай зброі ды рэгулярных вайсковых фармацыяў, профі, з'яўляліся косы, сякеры, цэпы, вілы і так далей. Нават дубіны з шыпамі, якія дажылі ажно да Першай сусветнай. Але легендай баявая каса стала падчас паўстання Касцюшкі. 1794 год. Касцюшка, дэмакрат па поглядах, які сам хадзіў у шэрай вясковай світцы, зрабіў стаўку на сялянаў і не пралічыўся. У бітве пад Рацлавіцамі атака касінераў у тыл расійскай артылерыі вырашыла зыход бітвы.
Тады ж на касу пачалі глядзець ужо не зверху ўніз, як на невартую хлопскую зброю, але з цікавасцю і павагай. І вось тут важна. Баявой касой карысталіся шмат дзе, але менавіта на землях Рэчы Паспалітай касінеры сталі рэгулярнымі часткамі. Каса пачала фігураваць у рэгулямінах і штабных дакументах, а таксама у вайсковай навуцы упершыню. Дэвізам касінераў Касцюшкі былі два словы – «жывём» і «броню», то бок каса і гадуе, і бароніць, але спачатку яе трэба перакаваць на 90 градусаў, каб вострая частка стала адной лініяй стронкам. Для сапраўднага каваля гэта не цяжка. Бывала, даклёпвалі яшчэ і гак, каб сцягваць касою вершніка з каня. Часам на выявах мы бачым на касе шырокае палатно, нібы алебарду. Што гэта? Фантазія мастака? Не. Гэта зброя секача. Адсечкі выглядае жудасна. Адзін з эфектаў акурат і быў псіхалагічны. Сваім бляскам косы пужаюць коняў, гамуюць рух кавалерыі. Рана ад казачай пікі можа быць несмяротнай, тым больш казакі на біваках часта ўтыкалі пікі ў зямлю, тупілі, а вось пасля касы паспрабуй спыні крывацёк. Пётр Айгнер, вайсковы камісар у касцюшкоўскім паўстанні, падрыхтаваў цэлую метадычку, кароткая навука аб піках і косах. Метадычка была актуальнай і ў 1831 і ў 1863. І пачынае ён так. Кожны край, кожная правінцыя лёгка і невялікім коштам можа мець пікі і косы. Зброя гэтая прыдасца розным карпусам лінейнай арміі, нацыянальным валанцёрам, а таксама ўсім грамадзянам, якія хочуць бараніць свабоду, а іншых магчымасцяў для абароны і атакі не маюць. Аўтар робіць акцэнт на тое, што каса ў руках чалавека, які з дзяцінства ёй карыстаўся, стае страшнай зброяй. Але важная і тактыка, таму Айгнер прапаноўвае камбінаваць. Першы шэраг – агнястрэльная зброя, другі – з косамі, трэці – з пікамі. Пакуль першыя перазаряджаюцца, касінеры і пікінеры не даюць кавалерыі падысці блізка. Уявіце сабе карэ з касінерамі. Яно непераможнае для кавалерыі. Іх можна толькі расстраляць з гарматаў. Айгнер дае практычныя прыклады, як касою змагацца ў полі, у шанцах, як карыстацца пры абароне, ў атацы, колькі цаля ў даўжыні мае быць стронак, як трымаць на маршы, вазіць у рэзерве. Урэшце, якія ёсць віды косаў, і нават прамалёўвае ўсё гэта ў табліцах. Але галоўная зброя – сам касінер, бо ён мае быць матываваным, мець свядомасць грамадзяніна, свабоднага чалавека, што, на жаль, было далёка не заўжды. І толькі тады ён не ўцячэ з поля бою. Толькі тады дасць фору наёмніку альбо рэкруту, якога на вайну пагналі гвалтам. Дык ці былі касінеры сапраўды эфектыўнымі? Ці стала каса цудазброяй? Касінеры з афіцэрамі ў баявой калоне залеглі праз 200 крокаў за стралкамі. Тыя ж, хаваючыся за пнямі і ў кустах, галавой наперад, з руляй перад сабою і пальцам на спуску чакалі каманды да стральбы. Так піша пра пачатак адной з бітваў Міхал Андрыёлі, удзельнік паўстання ў атрадзе Людвіка Нарбута. Андрыёлі быў мастаком, дарэчы, яго карціны вы дакладна бачылі, калі цікавіліся тэмай. Метадычкі метадычкамі, а на месцы ўсё выглядала вельмі па-рознаму. Калі гаворка пра партызанскую барацьбу, то ніякага карэ ў глухім лесе ты выкарыстоўваць не будзеш. Касінеры тут прыдатныя для засадаў. Абстраляць калону маскалёў, а пасля выразаць там усё жывое косамі. Ці вось выпадак з-пад вёскі Кадыш каля гародні. Стральцы выманілі ўзвод расейскіх гусараў на засеўшых у лесе касінераў, ну і гусарскай баладзе прыйшоў канец. Але вы, сябры мае, можаце справядліва спытацца. 19 стагоддзе, век пораху, з косамі не бяруць гарады і цягнікі не спыняюць. Гэта анахранізм. Так. Каса не суперзброя. Гэта зброя адчаю, калі іншай няма. На пачатку паўстання нармальнай зброі рэальна не хапала. Таму і атрады маглі напалову складацца з касінераў, бо з чым ісці? Ёсць нават карціна Яна Сабэцкага са змрочнай назвай «Будуць нас дзяўбсці крумкачы і вароны». Там мёртвы паўстанец побач з возам косаў, якія вёз у атрад. А недзе там далей адыходзіць атрад казакоў. Разлік быў такі. З касой і сякерай можна здабыць нармальную зброю. Але, паглядзіце, нават калі паўстанцы атрымалі бельгійскія штуцары, касінеры не зніклі. У Валера Врублеўскага, а яго аддзел быў адным з найбольш эфектыўных, з 400 чалавек,
Агняпал мелі 230, рэшта косы. Йозеф Хаўке-Босак, калі ішоў з Галіцыі, меў 80 стральцоў, 30 кавалерыстаў і 27 касінераў. З лета 63-го году косаў стала меней, гэта ўжо 20-35%, але каса надалей у справе, да канца. Шмат што, канешне, залежала і ад камандзіра. Былі тыя, хто грэбаваў касінерамі. Маўляў, гэта ж хлопы. Часам у касінеры маглі нават разжалаваць шляхціца за правіну ці дэзертырства. Бяры касу і давай, старайся. Такі сабе штрафбат. А магло быць і па-іншаму. 24-гадовы былы афіцэр царскай арміі Александр Стаброўскі, псеўданім Любіч, які дзейнічаў у віленскім і троцкім паветах, зрабіў у сваім атрадзе касінераў элітай. Касінераў у яго было ўсяго 60 чалавек, але лепшыя, бо гэта зброя прамога кантакту, а значыць і баец мае мець адпаведныя якасці. Стаброўскі ў сваім атрадзе пераламіў стаўленне да косаў. Служыць з баявой касой стала гонарам. Людзі паверылі ў гэтую зброю. І не толькі ў гэтым атрадзе. Капітан Альшеўскі, напрыклад, сам хадзіў з касой у атаку, паказваў прыклад. Ксёндз Чайкоўскі, капелан, тое самае, то бок каса працавала, калі была матывацыя. Калі быў прыклад камандзіра, гэта зброя не забітых селюкоў, а матываваных грамадзянаў, якія ведаюць, за што ваююць. Пасля паразы паўстання 1863 году касу, безумоўна, варта было павесіць дзе-небудзь пад сухі дах ці ў музейную экспазіцыю. Каса скончыла сваю кар'еру як зброя і пачала як легенда. Моцны сімвал, які заварожвае і будзіць фантазію. І вось як вы лічыце, шаноўныя, баявая каса не споўніла надзеі, якія на яе ўскладалі? А можа, гэта наогул было злачынства ўзброіваць людзей косамі ў век пораху? Ці ўсё ж такі зброя адчаю стала зброяй гонару? Пішыце ў каментарах, калі вам бяспечна. Там і сустрэнемся. А на сёння развітваемся. Да сустрэчы. Гонар і годнасць.